Надышоў снежань, час чараўніцтваў, цудаў і ўсяго самага добрага. Як выдатна зараз сядзець і слухаць добрыя дзіўныя казкі. Так што хутчэй знаходзьце самае ўтульнае месца ў хаце і слухайце уважліва. Добры вечар, сябры. А зараз я хачу прачытаць вам казку Оскара Уальда «Шчаслівы прынц». Узвышаючыся панад горадам, на высокім п'едэстале стаяла статуя шчаслівага прынца. Ён быў увесь пакрыты тонкімі лісткамі золата, вочы меў з устаўленых двух ясных шафіраў і вялікі чырвоны рубін палаў на ручцы яго мяча. І сапраўды ім надта захапляліся. «Я рады, што ёсць хоць нехта на свеце цалкам шчаслівы», прамармытаў расчараваны чалавек, глянуўшы на цудоўную статую. «Ён зусім як анёлак», сказалі дзеці з прытулку, выходзячы з катедры ў сваіх ясна-чырвоных пальцечках і чыстых беласнежных хвартушках. Аднае ночы пралятала над горадам ластавачка. Яе прыцелкі ўжо 6 тыдняў як адляцелі ў Егіпет, і яна засталася адна. Убачыла ластавачка статую на высокім п'едэстале. «Заначую тут», — ускрыкнула яна радасна. «Тут прыгожа і шмат свежага паветру», і яна асела ў заглыбенні ля ног шчаслівага прынца. «О, я маю залатую спальню», — сказала яна задаволеная да сябе. Азірнуўшыся навокал, яна прыгатавалася да сну. Але якраз як яна туліла галаву пад крыльца, вялікая кропля вады ўпала на яе. «Што за дзіўная праява?» — здзівілася ластаўка. «На небе ніводнай хмаркі, зоркі так ясна свецяць і ззяюць, а тут падае дождж». Раптам упала другая кропля дажджу. «Ну што ж за карыснасць з гэтай статуі, калі пад ёй не можна нават схавацца ад дажджу», — сказала яна і збіралася ляцець далей, але перш чым здолела распрастаць крылцы, на яе ўпала трэцяя кропля. Яна глянула ўгору і ўгледзела. Ах, што яна ўгледзела? Вочы шчаслівага прынца былі поўныя слёз, і слёзы сцякалі па яго залатых шчоках. Ягоны твар у святле месяца быў гэткі прыгожы, што сэрца ластавачкі напоўнілася жаласцю. «Хто ты?» — спыталася яна. «Я шчаслівы прынц». «Дык чаго ж ты тады плачаш?» — спыталася ластаўка. «У той час, калі яшчэ жыў, я меў чалавечае сэрца», — адказала статуя. «І я не знаў, што значыць слёзы. Я быў шчаслівы, калі толькі вясёласць ёсць шчасце. І гэтак я жыў да самай смерці, і цяпер, калі я ўжо памерлы, мяне паставілі так высока, што я магу бачыць усю нястачу і ўсё гора майго гораду. І хоць сэрца маё зволава, я не магу стрымацца і плачу». «Ластаўка, ляці, ляці ў маленькую вулачку. Там ёсць бедная хатка. Адно з аконцаў адчынена, і праз яго ты ўбачыш жанчыну, якая сядзіць ля стала. Твар яе схудалы і змучаны. Яна мае шурпатыя чырвоныя рукі, паколатыя голкай, бо яна швачка. Яна вышывае лілеі на атласныя сукенцы для найпрыгажэйшых прыдворных дам, да наступнага балю пры двары. У кутку хаты на ложачку ляжыць яе маленькі хворы хлопчык. Ён ляжыць у гарачцы і просіць памаранчаў, а яго маці, апрача вады з ручкі, не мае нічога даць яму, і таму хлопчык плача. «Ластаўка, ластаўка, ты не знясеш ты ёй рубін з ручкі майго мяча. Мае ногі прымацаваныя да п'едэсталу, і я не магу рушыцца». Шчаслівы прынц выглядаў так маркотна, што ластавачку агорнуў сум. «Тут надта сцюдзёна», — сказала яна, «але ўсё ж я застануся з табой праз адну ноч. Я буду тваёй пасланкай». Ластаўка выдзяўбла вялікі рубін з прынцавага мяча і паляцела, несучы яго ў сваёй дзюбе панад дахамі гораду. Нарэшце яна даляцела да беднай хаткі і зазірнула ўсярэдзіну. Хворы хлопчык кідаўся ў гарачцы на ложку, а маці заснула, гэтак яна была змучаная. Ластавачка ўляцела ў сярэдзіну і палажыла вялікі рубін на століку ля напёрстка жанчыны. Потым яна абляцела бясшумна навокал ложачка, абмахваючы сваімі крылцамі лоб хлопчыка.
Пэўна, мне лепей, сказаў хлопчык, і ён соладка заснуў. Тады ластавачка паляцела назад да шчаслівага прынца і расказала яму, што яна зрабіла. Як гэта дзіўна, заўважыла яна. Мне цяпер так цёпла, хоць усюды гэткая сцюжа. Гэта таму, што ты зрабіла добры ўчынак, сказаў прынц. А ластавачка задумалася над ягонымі словамі і заснула. Думаючы, яна заўсёды засынала. Як толькі настаў дзень, яна паляцела на рэчку і выкупалася. Увечары я ляту ў Егіпет, сказала ластаўка, і ад гэтай думкі яна была незвычайная, шчаслівая. Калі зайшоў месяц, яна паляцела назад да шчаслівага прынца. Ластаўка, ластаўка, сказаў прынц, ці не застанешся ты са мной яшчэ на адну ноч? Не, мяне чакаюць у Егіпце, адказала ластаўка. Заўтра мае таварышкі адлятаюць да другога вадападу. Гіпапатам вылежваецца там у трысці, а на вялікім гранітным пасадзе сядзіць бог Мемнон. Праз усю ноч ён сочыць зоры. І калі зазяе ранняя зорка, ён рычыць ад радасці, пасля чаго ізноў маўчыць. Каля палудня жоўтыя львы прыходзяць на вадапой да берагу, іх вочы падобныя да зялёных берылаў, і іх роў галаснейшы да гуку вадападаў. Ластавачка, ластавачка, сказаў прынц, злётай у горад. Там бачу я маладога чалавека на падстрэшшы. Ён схіліўся над столікам, пакрытым паперамі, і ў шклянцы перад ім букет з вялых фіялак. Валасы ягоныя цёмныя, кучаравыя, вусны чырвоныя, як гранатавы яблык, і ён мае вялікія задуменныя вочы. Ён намагаецца скончыць п'есу для дырэктара тэатру, але яму так холадна, што ён не можа больш пісаць. Печка халодная, і ён аслаб ад голаду. Ну, я застануся тады яшчэ на адну ноч, сказала ластаўка, которая мела сапраўдна добрае сэрца. Ці маю я забраць яшчэ адзін рубін? Я не маю больш рубінаў, сказаў прынц. Вочы, вось усё, што ў мяне засталося, але яны з каштоўных шафіраў, которые былі прынесены з Індыі 1000 гадоў назад. Дастань адзін з іх і знясі яму. Ён прадасць гэта залатару, купіць ежу і дровы і скончыць сваю п'есу. Тады ластаўка дастала прынцава вока і паляцела да студэнцкага падстрэшша. Малады чалавек сядзеў у задуменні і дзеля гэтага не чуў шолаху крылаў. Калі ж ён узняў прыгожы шафір, які ляжаў на звялых фіялках, ён сказаў: «Мяне пачынаюць нарэшце цаніць. Гэта, пэўна, падарунак ад нейкага вялікага майго сімпатыка. Цяпер я магу скончыць п'есу». І ён увесь свяціўся ад радасці. Назаўтра ластаўка паляцела да порту. Яна села на мачце вялікага карабля і прыглядалася, як маракі выцягвалі канатамі вялікія скрыні струмаў. «Я ляту да Егіпта!» – крычала ластаўка, але ніхто не звяртаў на яе ўвагі. І калі ўзышоў месяц, яна паляцела ізноў да шчаслівага прынца. «Я прыляцела сказаць табе, апошняе бывай!» – ускрыкнула яна. «Ластавачка, ластавачка, – сказаў прынц, – ці не застанешся ты са мной яшчэ на адну ноч?» «Але ўжо зіма, – адказала ластаўка, – і хутка настануць халады. А ў Егіпце сонца горача песціць зялёныя пальмы, а кракадзілы ляжаць у балотах і ляніва падцягваюцца. Мае таварышкі будуюць гнёзды ў святыні Баэльбек, а ружовыя белыя галубы прыглядаюцца да іх і варкуюць адзін з другім. Дарагі прынц, я мушу пакінуць цябе, але я ніколі не забуду цябе, і ў наступным годзе я прынясу табе 2 найпрыгажэйшыя каменні замест тых, што ты выдаў. Ластаўка, там унізе ў парку, – казаў шчаслівы прынц, – маладая дзяўчынка прадае запалкі, але запалкі выпалі з яе рук, упалі ў рыншток і ўсе пасапсаваліся. Ёйны бацька будзе біць яе, калі яна не прынясе грошы дамоў, і дзеля гэтага яна плача. Вазьмі маё другое вока і дай ёй, дык бацька не будзе крычаць на яе. Я застануся з табой на адну ноч, але я не магу ўзяць тваё другое вока, бо ты будзеш зусім сляпы. Ластавачка, ластавачка, – сказаў прынц, – рабі так, як я кажу.
І тады яна ўзяла другое прынцава вока і шугнула надол з ім. Яна праляцела каля дзяўчынкі і сунула шафір у яе далонь. «Якое прыгожае школца!» – ускрыкнула дзяўчынка і пабегла, смеючыся, да хаты. Тады ластаўка паляцела назад да прынца. «Ты цяпер сляпы», – сказала яна. «Дык я застануся з табой назаўсёды». «Не, ластавачка», – сказаў бедны прынц. «Цяпер ты мусіш ляцець у Егіпет. Я застануся з табой назаўсёды», – сказала ластаўка. І яна прысела ля прынцавых ног. Цэлы наступны дзень прасядзела яна на плячы ў прынца і апавядала аб усім, што яна бачыла ў чужых старонках. Яна расказвала аб чырвоных чаплях, якія стаяць даўгімі радамі на берагах Нілу, аб сфінксе, который стары як свет і жыве ў пустыні, аб купцах, што ідуць давольна побач са сваімі вярблюдамі. «Дарагая ластавачка», – сказаў прынц, – «ты апавядаеш мне цудоўныя рэчы, але найбольш цудоўным з усяго гэта людскія цярпенні. Няма большай таямніцы, як нядоля чалавека. Ляці ў мой горад, ластавачка, і раскажы мне ўсё, што ты там убачыш». І ластаўка паляцела панад горадам і ўбачыла, як цешыліся багатыя ў сваіх раскошных дамах, а ў той час, калі жабракі гібелі каля іхніх варот. Яна паляцела ў цёмныя завулкі, убачыла бледныя твары галадаючых дзяцей, што пазіралі маркотна на чорныя вуліцы. Тады ластаўка вярнулася назад і расказала прынцу, што яна бачыла. «Я пакрыты золатам», – сказаў прынц. «Ты павінна браць лісток за лістком і даваць гэта маім бедным. Усе жывыя заўсёды думаюць, што золата можа зрабіць іх шчаслівымі». Ліст па лісці збірала ластаўка прыгожае золата, аж пакуль шчаслівы прынц не стаў цалкам цёмны і шэры. Ліст за лістом прыгожага золата зносіла ластаўка да бедных, і дзіцячыя тварыкі зарумяніліся, і яны засмяяліся і забаўляліся на вуліцы. «Мы маем цяпер хлеб», – крычалі яны. Нарэшце выпаў снег, а пасля снегападу настаў мароз. Бедная ластавачка мерзла болей і болей, але яна вельмі кахала прынца, каб яго пакінуць. Яна ведала, што ўсё ж мусіць памерці. Было яшчэ крыху сілы, каб узляцець на плячо прынца яшчэ раз. «Бывай, дарагі прынц», – прашаптала яна, – «ці дазволіш мне пацалаваць твою руку?» «О, я цешуся, што ты нарэшце ляціш у Егіпет. Ты задоўга заставалася тут». «Гэта не ў Егіпет я ляту», – адказала ластаўка і пацалавала шчаслівага прынца. І потым упала, замёрзлая, ля ягоных ног. І ў гэты самы момант дзіўны трэск пачуўся ў сярэдзіне статуі, як бы нешта лопнула. І сапраўды, гэта сталёвае сэрца расчапілася надвае. Пэўна ж, на двары быў люты мароз. У хуткім часе знялі статую шчаслівага прынца. Яе расплавілі ў доменнай печы. «Якая дзіўная рэч», – сказаў наглядальнік над рабочымі ў плавільні. «Разбітае алавянае сэрца не хоча плавіцца. Мы павінны выкінуць яго». І яны выкінулі яго на кучу смецця, дзе ляжала і мёртвая ластаўка. «Прынясі мне дзве найкаштоўнейшыя рэчы з майго гораду», – сказаў Бог да аднаго сваіх анёлаў. І анёл прынёс яму алавянае сэрца і мёртвую птушку. «Ты выбраў правільна», – сказаў Бог, – «бо ў маім райскім садзе гэта маленькая птушка мае вечна пяяць, і ў маім залатым хораме шчаслівы прынц мае хваліць мяне». А вы заўважылі, што ластаўка, калі дапамагала прынцу, адчувала цяпло, нягледзячы на сцюжу вакол? Гэта таму, што яна рабіла добрыя ўчынкі. Вы таксама можаце адчуць цяпло, якое ідзе з самага сэрца, калі будзеце часцей дапамагаць сябрам і старэйшым. Не верыце? Паспрабуйце самі. А зараз самы час класціся спаць. Дабранач, мае даражэнькія. Сябры, калі вам спадабалася казка, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і дзяліцеся казкамі з іншымі.
Падзякаваць за праект ды зрабіць добрую справу можна, ахвяраваўшы ў Беларускі фонд культурнай салідарнасці па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа. Усе грошы пойдуць на падтрымку беларускіх культурных дзеячаў ды іх новыя праекты.